Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Лаўрэатам літаратурнай прэміі імя Францішка Аляхновіча сёлета стаў Уладзімір Някляеў, разам з Вольгай Мікалайчык і Александрам Лапшыным. Гэтую літаратурную прэмію яшчэ называюць прэміяй турэмнай літаратуры. Вось пра турэмную літаратуру, яе месца ў сучаснай беларускай літаратуры мы і пагаворым з знакомитым белорусским письменником Владимиром Някляевым. Добрый день, спадар Владимир. Добрый день. Спадар Владимир, давайте может быть, пригадаем вашу турэмную литературу. Чым яна адрозніваецца ад літаратуры да турэмнай, пасля турэмнай? Чым адметнасць гэтай кнігі? Калі браць узор, гэтай самай турэмнай літаратуры, твор человека, именем якого и названая эта премия Аляхновича, дык, прочитавши его, можно мерковать, что головной задачей автора было просто подробязно выписать все то, что отбывалось з ім у зняволенні, без асаблівага псіхалагічнага асэнсавання. А чему так атрымалася, а что за этим стоит, а что за это может вникать. Карацей, без того, что называется некой там философией жыцця. Дарэчы, вось гэты твор у кіпцюрах ЭПУ вельмі здорово написаны. Просто здорово написаны. Это сапраўдная літаратура. І калі лічыць год ягонага выхаду, то ён павінен быў бы стаць, калі не сусветным, то еўрапейскім бестселлерам. Але гэта не сталася. Такім бестселлерам стаў «Адзін дзень» Івана Дзянісавіча Салжаніцына. І чаму так адбылося? Па той простай прычыне, што ёсць такі рэйтынг вялікіх і малых культур. Так? Вялікія культуры там ангельская, нямецкая, французская, уже малые, беларуская, украінская, грузінская і гэтак далей. Дык вось, калі б тое, што напісаў Аляхновіч, было ў так званай вялікай культуры, это, безумоўна, выстреліла б на ўвесь свет, але ў дадзеным выпадку это быў як рэкорд на раённых нейкіх спаборніцтвах, на жаль. Мы зараз пакуль сядзелі, вы прызналіся, што ўвогуле здзіўлены, што падчас турэмнага зняволення у вас атрымалася нешта напісаць. Чаму? Творчы чалавек можа не пісаць, дзе б ён не быў, у турме, на свабодзе, у нейкіх вельмі добрых, камфортных умовах? Ведаеш, калі цябе прывозяць няўцямнага са шпіталю, а месца шпіталю уночы просто выкралі. Ды яшчэ я перапудзіўся па дарозе, бо мяне голага выцягнулі. Мароз быў градусаў 25, помніш, які стаяў мароз у той дзень, 19 снежня. І павезлі, і я падумаў, а чаму это я голы? І першая думка, якая прыйшла, значыць, гэтыя людзі, якія мяне вязуць, ведаюць, што мне больш адзежа не спатрэбіцца. І хто б мне не распавядаў, я сам распавядаў пра нейкую цвёрдасць свайго характара, ці нехта пра смеласць. Все-таки чалавечы арганізм, ён яшчэ ж, апроч усяго, не толькі псіхіка, біяфізіка, хімія, і рэакцыя пачынаецца страху. Я голы ўспацеў на гэтым марозе, на той падлозе бляшанай, на якую мяне кінулі ў гэтай уазікі, я проста ўспацеў. А тут яшчэ прывозяць, і мне кажуць, што я здзейсніў дзяржаўнае злачынства. Значыць, яны ж прыдумалі, што я там рыхтаваў узброены пераварот. А за гэта, значыць, і там чвэрць стагоддзя турмы ці расстрэл. І у такім стане, калі знаходзішся, увогуле пра літаратуру
трохі забываеш і думаеш толькі пра тое, як уратавацца. І першыя дні, я шчыра скажу, ніякіх ні вершаў, ні тым больш прозы мне ў галаву не прыходзіла. Я ўсё, не маючы досведу ніякага турэмна, я ўсё стараўся выбудаваць неяк сцяжынкі, па якіх я магу абысці тое, што мне пагражае. Але потым, калі нарэшце адкрылася, што ніякі я там не такі ўжо вялікі злачынца, што па маёй віне, як зноў жа, там яшчэ вельмі мощны стрэс быў у мяне, што калі мне паказалі такі нарэзку такую, завялі да следчага, і з нарэзкі, і там акрываўленыя людзі ляжаць у снезе, і незразумела было, яны жывыя ці мёртвыя. І ён мне тыкае: вось, паглядзіце, што вы нарабілі, па вашай віне забітыя людзі. Мне просто ўсё сцялася, таму што вінаватым, паэт вінаватым у тым, што загубіў нечае жыццё, ну, не можа, я ва всякім выпадку не магу. Я просто упаў у адчай, у транс. Як так? Што ж я насамрэч нарабіў? Я ж не генерал, да, які разлічвае, якімі сіламі ўзяць эту высоту, да, колькі там загіне. Я паэт, у мяне зусім іншы склад мыслення. І вось гэта ўсё перажыўшы, дазнаўшыся, што ніхто там не загінуў, і што тыя пісталеты і гранаты, якія мне паказвалі, зусім не з майго офісу, ну, карацей, калі ўсё сталася больш-менш на свае месцы, я раптам атрымаў магутную падтрымку з-за турэмных сценаў, з волі. Публікацыя мне папалася на вочы, я пра гэта пісаў Евгений Евтушенко, з тым, што ён жадаў мне трымацца. Ну, я падумаў: боже мой, жыццё ідзе, і не спыняецца, і трэба жыць. І само па сабе за тыдзень, вось эта невялічкая кніжка напісалася па сутнасці за тыдзень, і я вось у звязку з гэтай прэміяй Ліхновіча ўзяў, перачытаў паэму, якая у ёй ёсць, якая называецца «Турма». Тут такая энергетика, што я не ведаю, вот на сённяшні дзень я б ні за што з такой энергіяй такую кнігу не напісаў бы. Гэта для мяне самого просто загадка. Вот я чуў шмат ад паэтаў найперш, ну і увогуле літаратараў, што, маўляў, ім надыктоўваюць творы, ну, нешта зверху, нейкая сіла. Вы зараз сказалі пра тое, што падтрымка вот з волі, з-за сценаў да вас прыйшла. Вот гэтыя творы, гэтыя вершы, яны ўсё ж такі надыктаваныя з-за сценаў, надыктаваныя зверху, ці гэта ваша ўнутранае? Это по-рознаму бывае. Ёсць два спосабы пісьма. Это способ професіі. Ты умеешь просто пісаць, і ты можаш пісаць. Вот я магу колькі заўгодна сядзець і пісаць вершы. Яны ўсе будуць на ўзроўні такім, што іх можна друкаваць. Там, ну, ніхто не будзе іх ганіць, але ніхто і на ўсе грудзі не прыйдзе ў захапленне, таму што гэта ты вот, па-майстэрску здолеў зрабіць. І вот ёсць іншы спосаб вот этой надыктоўкі. Вот это, калі ты не сам пішаш, нехта табе просто надыктоўвае, і ты ледзь-ледзь паспяваеш запісваць, здзіўляючыся таму, што адбываецца. Бо это як бы ты, ну, не на тым узроўні, вот, як бы знаходзішся, каб такое напісаць. Скажем, «Турма» вот напісана пад дыктоўку. Вершы не. Вершы я там паставіў, я калі ўзяўся за сябе, ўжо стаў сябе трэніраваць, і фізічна там, і, безумоўна, псіхічна, я вырашыў не траціць форму і штодня пісаў па вершу. Просто змушаўся пісаць. Некаторыя напісаліся вось так, як дыктоўкі, але большасць іх я напісаў вось таму, што валодаю прафесіяй, мне нельга яе страчваць у тых умовах, і я вось сябе змушаў просто гэта рабіць. Мы сказалі, што разам з Владимиром Некляевым лаўрэатамі сёлета прэміі стала Вольга Николайчык, Александр Лапшин, але ўвогуле, калі узгадваць папярэдніх лаўрэатаў, то іх усяго было 11 чалавек. Гэта і Ігор Аліневіч, і Алесь Беляцкі, і Дмітрый Дашкевіч, Александр Федута, Ірына Халіпы, можна пералічваць яшчэ імёны. 11 чалавек плюс 3 зараз вот сёлетнія лаўрэаты, 14 чалавек. Такое адчуванне, што ввогуле такая турэмная літаратура у беларускай сучаснай літаратуры становіцца нейкім такім мейнстрымам. Ну, бо жыццё такое становіцца такім.
не святочна, я ўчора сказаў на ўручэнні надта ўжо падзея гэтая прэмія, правда, ну калі улічваць тое, што з ёю звязанае, і хоць бы тое, што ўчора адбылося з Ольгай Николаевичной. Это вот хіба это не наўмысна, слухай, у дзень абвешчана ў газеце, ну кантора ведае, што яны адсочваюць такіх людзей, што дзень і што ночы, кантора ведае, што яна вот сёння у дзень правоў чалавека стане лаўрэаткай прэміі імя Алехновіча. І жанчына збіраецца на эту ўрачыстасць. У яе мала святочных дзел у этой жанчыны. Я, дарэчы, вельмі люблю і паважаю. Вельмі люблю і паважаю. Это, па-першае, прыгожая, унутраная, а па-другое, духовнай моцы неверагодны чалавек. І вось яна збіраецца, і тут яны прыходзяць, давай ламацца ў дзверы, давай ламацца там у окна, выходзь, мы цябе тут зараз арыштуем. Дык вось што тут здзіўляцца, што толькі 14 чалавек? Здзіўляцца можна, што не 114, ну, у нашай сітуацыі. І было б 114, і былі б горшыя падзеі, расстрэльныя былі падзеі. І ў 10-м годзе мы маглі б да гэтай пары сядзець ці пажыццёваць. Там нас маглі кончыць, калі б, конечно, не змена вот, у сусветнай інфармацыйнай прасторы, вось у тым, чым займаецеся вы. Да? Вот сёння тут нешта адбылося, заўтра ўвесь свет ведае. А каб гэта было за этой жалезнай заслонай, то кончылі б нас усіх, і кончылася тут уся дэмакратыя. Дык вось у прэміі, як сказаць, у яе вызначэнні запісана, што тыя, хто яе запачаткаваў, мараць пра тое, што у бліжэйшым часе лаўрэатаў гэтай прэміі не стане. Я таксама мару пра гэта, бо мне проста жахліва глядзець на тое, як маладых хлопцаў, прыгожых, у каго на гады, каго на суткі, але калі суткі гэтыя з месяца ў месяц па 15 сутак, дык яны гады набягае. Дык вот як іх пляжаць, як знішчаюць ім лёс, жыццё, і прычым за што? Просто за тое, што яны хочуць давесці свае перакананні ў гэтым свеце. Дык вось, на жаль, я без асаблівага энтузіязму гляджу у бліжэйшую нашу будучыню і не выключаю, што лаўрэаты этой прэміі яшчэ з'явяцца. Дарэчы, вот мы прыгадалі імёны тых, хто ўжо быў лаўрэатам. Ну, ёсць яшчэ, дарэчы, тыя, хто і не трапіў у лаўрэаты. Он і той же самы Лябедзька кнігу напісаў, іншых можна прыгадваць. Ці чыталі вы каго вот з іншых турэмных літаратараў? Я маю звычку такую, ну, нават гэта не звычка, а такое перакананне. Калі ты займаешься нейкай прафесіяй, ты пра эту прафесію павінен ведаць усё, што можаш ведаць. Дзеля гэтага, дарэчы, толькі дзеля гэтага, а не дзеля таго, каб стаць паэтам, я паехаў некалі ў Маскву літаратурны інстытут. І ты павінен быць у курсе таго, што адбываецца ў твоей прафесіі. Гэта значыць, хто што піша, хто што выдае. Таму у мяне ў звычцы вот хоць нешта, але з таго, што напісана, выкрыць для гэтага час і прачытаць. І таму я практычна... А тое, што тычыцца турэмнай літаратуры, гэта значыць той літаратуры, такой, як бы я, на жаль, займеў дачыненне, дык яна мяне цікавіць проста не толькі з гледзяча літаратурнага, а яшчэ з таго, як і хто сам сябе падае у гэтых вось апісаннях. Спадар Владимир, мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях лаўрэат прэміі Алехновіча Владимир Някляеў, увогуле лаўрэат шмат такіх прэмій. Зміцер Лукашук, сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце, мы працягнем праз 3 хвіліны. Проблемы, радуе, што чуеш, як мусіць быць. Гэта невыгодна, гэта небяспечна, і за ўсё за гэтае могуць і забіць. Стабільны стан, жыццё капкан, свабода ў сне.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Расія ўпершыню з 2013 года накіравала ў Венесуэлу стратэгічныя бамбавікі. Пентагон заявіў, што гэта нішто іншае, як разбазарванне сродкаў. Нагадаю, што гэта бамбавікі стратэгічныя ракетаносцы Ту-160, Ан-124 і далёка-магістральны самалёт Іл-62. Яны селі ў аэрапорце Майкетыя, баліварыянскай сталіцы. У віцебскіх лясах злавілі 2 грамадзянаў Казахстана з фальшывымі еўрамі. Яны прыехалі да нас, каб пагуляць у казіно. Спачатку ў Віцебск, а потым у Дубровінскі раён. Але ім там не шчасціла, яны спусцілі ўсе наяўныя. Меўшы пры сабе фальшывыя купюры, вырашылі абмяняць іх. Адправіліся з 5000 падробнікаў, аднак супрацоўніца банка распазнала фальшыўкі, выклікала міліцыю. Яны спрабавалі ўцякаць, але абодвух злавілі і распачалі крымінальную справу. Гэта адна з найбуйнейшых партый фальшывай валюты на тэрыторыі Віцебшчыны. Жыхар горада Беразіно Мінскай вобласці застаўся без аўто і грошай. Дзякуючы ўласнай бесклапотнасці, ён не толькі пакінуў машыну адчыненай, але і пакінуў у ёй ключы запальвання, картку з выпісаным на ёй пін-кодам. З'ехаць далёка на скрадзеным аўто зламыснік не здолеў, разбіў аб машыну, узяў з карткі 940 рублёў і ўцёк. Міліцыя мае выяву гэтага чалавека і просіць тых, хто апазнае яго па партрэце, які, дарэчы, друкуецца і на еўрарадыё.фм, затэлефанаваць па пададзеных тэлефонах. І крышачку пра надвор'е. Ад -3 да +3 будзе заўтра па ўсёй краіне мокры снег. Еврорадио.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І мой сённяшні госць, сёлетні лаўрэат літаратурнай прэміі імя Францішка Аляхновіча Уладзімір Някляеў. Літаратурная прэмія, якую яшчэ інакш называюць прэмію турэмнай літаратуры. Уладзімір Някляеў стаў лаўрэатам гэтай прэміі, але я ведаю, што ёсць пэўныя, не за кнігу, скажам, а за нейкі верш канкрэтны, які самы такі адметны. Вы можете зараз нам прачытаць гэты верш? Ну, там як заснавальнікі, як бы, за эту кнігу турэмную і за верш, які я напісаў у Курапатах у чэрвені, в канцы чэрвеня, калі Зміцер Дашкевіч вёз крыжы, і яго крыжы арыштавалі. Ну, паэму я вам чытаць не буду, это зойме надта шмат часу, а верш прачытаю. Арыштаваныя крыжы. Нябесны ойча, адкажы, ці час набрацца за нажы, ці падстаўляць шчаку другую, як падстаўляе з году ў год яшчэ не спраўджаны народ, што сам з сабою варагуе. Даруй нам, Божа, не карай, хай сам сябе знішчае край, той родны куш, што так нам мілы, дзе ў храмах молімся чужых, дзе мёртвым сорамна за тых, хто зневажае іх магілы. Даруйте нам, дзяды, бацькі, хай вам баляць, пякуць цвікі, якімі вы раскрыжаваны, хай Беларусь уся ў слязах, пакуль мы танчым на касцях, галосіць ліжа вашы раны. Няхай паміж крывавых вех на здзек сыходзіць і на смех усё, што стала нашай доляй, і хай знямее той народ, няхай той род ідзе на звод, які не заручыўся з воляй. Даруй смяротны грэх, Господь, хай век не скінуць нам абродь, хамут, што самі мы надзелі, хай прахам стануць дух і плоть, але пакінь надзею хоць, пакінь мне, Господи, надзею. Дзякуй вялікі, аж мурашы па скуры такія. Спадар Владимир, а як паэт Някляеў, сённяшні, турма як змяніла да турэмны Някляеў і пасля турэмны, якая розніца? У мяне часцяком пытаюцца, як уплывае на чалавека зняволенне, турма, усе тыя
выпрабаванні, які ён там мае, праз якія праходзяць. І я, маючы свой досвед і досвед назірання за людзьмі, магу сказаць, што не зычачы, конечно, нікому праз гэта праходзіць, але там выяўляецца сутнасць твоя чалавечая напоўніцу. І з турмы, якая мэтай сваёй мае зрабіць з цябе нішто, нікога, просто выбачайце кавалак дзярма, чалавек выходзіць або чалавекам, або нікім. І это вельмі цяжка, яшчэ раз кажу, выпрабаванне, але для тых, хто не супраць таго, каб спазнаць самому сабе цану, можа быць, і не лішняе. Я стаў мякчэйшы, пасля гэта значна мякчэйшы. Я зразумеў, што, як сказано ў Святым Пісанні, слабы чалавек. І ў мяне, я ўжо казаў, з'яўляліся і страхі, і думкі пра тое, як бы тут схітраваць, як бы тут выкруціцца. Ну, конечно, нікога, што называецца, не заклаўшы. Хоць я там мог закласці не толькі, значыць, апазіцыянераў, але і паплечнікаў Лукашэнкі, якія верна яму служаць, бо яны таксама падазраваліся ў тым, што давалі мне грошы. І на гэтым, значыць, дэтэктары маны мяне з гэтымі людзьмі ганялі часцяком. А вот гэты. Ну, гэта ўсё. Это ўсё такое бяды. Я магу прачытаць вот верш, зноў жа, паэту цяжка пра самого сябе казаць. Вот я зараз прачытаў верш, да? І вот, а зараз прачытаю той, які напісаны вот зараз у маім цяперашнім стане. Вот паслухайце. Называецца, это абсалютная лірыка, верш называецца «Аліва». Ён моўчкі крочыў берагам марскім, ягоныя сляды змывалі хвалі і адбягалі, потым цалавалі сляды жанчыны, што ішла за ім. Ён не глядзеў, ці ідзе. Ён шлях пачаў і доўжыў так, нібыта ішоў да мэты, якой ніхто не ведаў, апрача яго самога і жанчыны гэтай. За імі шлях не рассыпаўся ў прах, бо самі ішлі яны куды хацелі, і разам з імі па сваіх шляхах звяры і птушкі беглі і ляцелі. Днём грэла сонца, ноччу грэў касцёр, яны ішлі, нічога не шукалі. Пілі ваду, што працякала з гор, і елі сыр, што пастухі давалі. Калі ісці стамляліся, плылі, спаць клаліся пад вечную алівай, і ён спяваў на раніцы, калі яна з ім прачыналася шчаслівай. У ёй аліва вечная цвіла, якая ісці яму давала сілу, ён вёў яе, яна яго вяла ад небасхілу і да небасхілу. На іх сляды, што ішлі вакол зямлі, паклаліся сляды дачкі і сына. Бог ведае, куды яны ішлі. І хто быў ён, і хто была жанчына. І вось такое пісьмо і такі стан, можа ўжо праз тое, што шмат за плячыма, мне ў сабе адчуваць значна больш камфортна, чым вось той стан напружанасці, там, гатоўнасці да бою, да бойкі, да таго, каб парваць там нейкага ворага. Ён не бліжэйшы, таму што, яшчэ раз паўтараю, я ўсё-такі не салдат, а тым больш не генерал, а паэт. Спадар Владимир, а ці можете вы мне вот сказаць праўду? Як колішні лідар кампаніі гавары праўду, да што там лідар кампаніі? Як вот паэт, які мусіць казаць праўду людзям. Вот сёння, асэнсоўваючы ўсё гэта, вы сказалі, да, што было, гэта карысна, і хай яно было б магчымасць паўтарыць, хай бы вот все было, як было. Ці вот сказалі б, не. Вот ні палітыкі гэтай, ні турмы гэтай, мне як паэту на халеры не трэба. Я хацеў радыкальных перамен у нашай краіне. Я абсалютна сур'ёзна падыходзіў да таго, што адбывалася ў 2010 годзе. І цяпер, вось, разглядаючы і адкрываючы для самого сябе
шмат якія эпізоды, дэталі, дзеянні шмат такіх людзей, якія былі і ў аддаленасці, і побач са мной. Я прыходжу да высновы, што калі б я меў большы досвед, гэта быў мой першы досвед адкрытай такой майданнай барацьбы з дыктатурай, я б паводзіў сябе іначай. І іначай я паводзіў сябе і ў знешняй, ну, так скажем, палітыцы, таму што тады я сустракаўся практычна з усімі еўрапейскімі лідарамі і з расійскімі лідарамі. І я перакананы, што я не даў бы магчымасці шмат чаму здзейснілася, што здзейснілася супраць плошчы 2010 года. А я хацеў аднаго, каб спынілася страта Беларусі. Змізер, уся праблема не ў эканоміцы, не ў тым, які там мы заўтра трактар зробім, ці якую, значыць, там па загадзе кіраўніка айцішнікі прыдумаюць нам новую праграму. Уся справа ў тым, што ці будзе пры гэтым Беларусь. Вось у чым справа. І пры ўсіх размовах пра нейкую беларусізацыю ідзе забіццё усього беларускага. Вось галоўны гарадавы прыносіць у парламент закон пра што? Пра барацьбу з нацызмам. Які ў Беларусі, скажыце мне, калі ласка, нацызм? Дзе яго тут карані? Пра што ідзе гаворка? І называецца лічба 3000. А гэта тая самая лічба, якая з данясення ў данясення ідзе наверх з КГБ, ад міліцыянтаў. 3000 актывістаў нацыянальнага беларускага руху. Вось што такое беларускі нацызм. Вось супраць чаго яны збіраюцца насамрэч змагацца. Дык я, хоць вось такі зараз як бы і заспакоены тымі тэкстамі, якія я зараз пішу, але праз гэта спакойна жыць не магу. І калі б, як ты кажаш, паўтарылася сітуацыя, і я разумеў, што ў маёй барацьбе за беларушчыну я дасягну на гэты раз вынікаў, я зноў бы за гэта ўзяўся. Ну вот, прынамсі, сумленна. Тым не менш, спадар Владимир, калі ўжо зайшла тэма такая палітычная, хоць я і не планаваў. Вот вы казалі пра... Мы з табой ніколі. Да, не плануем, так атрымліваецца. Не плануем. Усё ж такі, я не адзін раз чуў ад заходніх таксама экспертаў, скажем так, што ў 2010 годзе большасць фінансавання, гавары праўду, ішло з Расіі. Вот калі казаць пра захаванне Беларусі і беларускасці... Клянуся, ну, дадзеным выпадку, значыць, радыё рацыі, што это неправда. Ні адной капейкі з Расіі не было. Так што это ўсё прыдумкі. Добра, тады... Вот все ж таки, ваш прогноз палітычны. Вы сказали, што вельмі крыўдна, што тады ў 2010 годзе не атрымалася все ж таки аб'яднацца і адзінага кандыдата ад апазіцыі. Будучае, вот што вы прагназуеце? Зараз шмат. Вот бачыш, мы пачалі з добрага, зноў залезлі у не самае добрае. Пры ўсіх размовах, пры укідах, у інфармацыйную прастору нейкіх фактаў пра тое, што з Лукашэнкам, значыць, вырашылі пакончыць на ўсходзе, перш за ўсё, так, там, Пучин ім незадаволены, алігархі ім незадаволены, і гэтак далей. Я думаю, што гэтыя ўкіды ідуць дзеля таго, каб якраз падмацаваць спадара Лукашэнку на ягоным крэсле, каб мы ўсе разам яго баранілі, бо без яго, маўляў, канец света беларускага. Усё гэта не так. Ніхто яго ў Расіі не збіраецца скідваць. Ён цалкам задавальняе расійскае цяперашняе кіраўніцтва. Тое, што адбылося, скажам, у Піцеры, гаворыць толькі пра адно. Ён збіраецца ісці зноў на будучыя 5 гадоў, але гэтыя 5 гадоў трэба пражыць. А сваіх грошай няма. Дык вось, на нафту ўжо грошы скручаныя, так, ужо галёкаюць пра 11 мільярдаў
стратаў яшчэ ніякага прыбытку не было, а ўжо 11 мільярдаў стратаў. І калі з газам будзе нешта падобнае, то проста не выйдзе 5 гадоў адкіраваць працэсам гэтак хораша, як гэта выходзіла раней. Вось і ўся прычына, па якой ён там узнерваваўся. Далей выбары гэтыя будуць, я ўжо бачу, якімі, абсалютна такімі самымі, якімі яны былі ў 15-м годзе. Это просто была ганьба. Это балаган быў, аперета. Вот і зараз ужо называюцца кандыдаты, іх ужо немало, хто там будзе ўдзельнічаць. Тыя самыя будуць хлопцы, якія, это генералы, як там атаман, і, канешне, нашы ліберал-дэмакраты, значыць, там, ці бацька, ці сын. Гэта ўсё структуры іх, яны то легальныя, але па сутнасці з крымінальным пачаткам. Тым не менш, гэта ўсё удзельнічае ў палітыцы, і нічога добрага з гэтага не выйдзе, і ніякіх радыкальных змен у 2020 годзе на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі я не чакаю. Адзінае, што можа згуртаваць усё ж беларусаў у нейкіх зменах, у разуменні таго, што так цягнуцца больш не можа, бо мы страцім айчыну, гэта эканоміка, якая непазбежна дасць пра сябе знаць. Калі так адбудзецца, і калі ўсё-такі згуртуюцца сілы для супрацьстаяння сённяшняму рэжыму, яго згубнай палітыцы, то я зноў паўтараю, што я, можа быць, і вярнуся да больш актыўных дзеянняў у палітыцы. А калі яно будзе так, як я намаляваў гэтую карціну, то я не збіраюся ў гэтым спектаклі, ў гэтай аперэце удзельнічаць. Дзякуй вялікі, гаспадар Владзімир. Дарэчы, атрымаў прэзент, раю ўсім. Крайняя кніжка Владзіміра Некляева «Проза на ўсякім свеце». На ўсякім свеце беларускім. Я дзякую табе за размову і хачу, каб ты прачытаў самае першае маленькае апавяданне, якое як бы не пра што, але вельмі пра многае. Што для чаго яно называецца? Кожны наш крок, кожнае наше слово, кожнае наше дзеянне, нават самае нязначнае, можа набыць вельмі значныя маштабы. Пра гэта помніць трэба штодня, калі ты жывеш у такім непростым беларускім свеце. Дзякуй вялікі. Владзімир Некляеў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, зараз у нас будзе талаковы эфір.